Гэта навіны на Нехта плюс. Добрый дзень. Сёння распавядаем пра беларускую кантрабанду Польшчы, Літве, а таксама цяпер пра рознае стаўленне гэтых краінаў да рэжыму тэрарыста Лукашэнкі. Czy nie? I tak, potwierdzam. Na początku tygodnia. Tak jak zapowiadałem, te przejścia zostaną otwarte. Такім чынам, кіраўніцтву Рэспублікі Польшчы, перш за ўсё прэм'ер-міністр пасавала перад тым, хто столькі гадоў дадае праблемаў заходняму суседу, а адначасова здрадзіла літоўскім суседзям, з якімі першапачаткова быццам бы збіралася быць салідарнаю ў барацьбе з нахабным і неўтаймаваным беларускім рэжымам. Ідучы быццам бы насустрач пажаданням сваіх грамадзянаў, Рэспубліка Польшчы вырашыла зноў адкрыць два памежных пераходы, чым несумненна пацешыла злачынца Лукашэнку. Ён можа святкаваць перамогу, нават трыумф, што перацярпеў першапачатковую няўступлівасць палякаў і цяпер можа пад'ехаць да мяжы на белым кані. Яны ж спадзяюцца, што Лукашэнка выправіўся, паслабіў міграцыйны ціск і далей будзе толькі спрыяць быццам бы добрым стасункам з польскім бокам. Як бы не так. Гэта ж пачвара, а не чалавек. Гэта істота, ад якой яшчэ як пацерпяць палякі. Поляки соступили Лукашенко, самостойно садились назад. Портал «Зеркало» справедливо нагадывае, што умовы адкрыцця памежных пераходаў было вызвалення найперш журналіста польскага паходжання Анджэя Пачобута, якога прэзідэнт Польшчы Карэль Наўроцкі днямі завочна ўзнагародзіў найвышэйшай дзяржаўнай узнагародаю Жэчапаспалітай ордэнам Белага Арла. Спадар Анджэй – магутнейшая асоба, якіх яшчэ пашукаць і сярод беларусаў, і сярод палякаў. Ён згодны пакінуць фашысцкія муры Лукашэнкі толькі ў выпадку магчымасці застацца і надалей жыць у Беларусі, дзе нарадзіўся ў мястэчку Вялікая Берставіца на Гарадзеншчыне. Сёння Польшча дзякуе сваім найвыдатнейшым грамадзянам, чыіх жыццё з'яўляецца для палякаў прыкладам вялікага гонару, сказаў Карэль Наўроцкі падчас цырымоніі ў прэзідэнцкім палацы на Дзень незалежнасці 11 лістапада. Кіраўнік дзяржавы заявіў, што ордэн Белага Арла, уручаны завочна без удзелу ўзнагароджанага, з'яўляецца таксама сімвалам пазіцыі польскай дзяржавы ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Гэта сведчанне, што Польшча заўсёды будзе абараняць сваіх сыноў, тых, хто жыве для Польшчы, хто змагаецца за родную мову і каштоўнасць польскасці, для каго гэтыя каштоўнасці вартыя пакут у беларускай турме. Але, як аказалася, гэтыя словы толькі для цырымоніі. Польшча кінула змагацца за спадара Пачобута, ці прынамсі адклала гэта. Сёлета для Анджэя Пачобута была таксама прэмія імя Андрэя Сахарова пад назваю «За вольнасць думкі». Такую ўзнагароду еўрапейскі парламент прысуджае асобам, якія зрабілі выключна уклад у барацьбу за правы чалавека. Премия имени Сахарова за свободу мысли в 2025 году присуждается Анджею Пачобуту из Беларуси и Мзия Маглабеле из Грузии. Польшча не вытрымала галоўнага паслядоўнасцю ў сваіх дзеяннях ці пад ціскам Кітаю альбо хутчэй ЗША, але такія паводзіны вельмі агідныя ў любым выпадку. Дарэчы, супрацоўнік «Зеркала» зрабіў уладны крок і нагадаў Міністэрству ўнутраных спраў і адміністрацыі Польшчы, што закрыццё пункту Баброўнікі было наўпроставай рэакцыяй Варшавы на прыгавор спадару Пачобуту, але Анджэй яшчэ застаецца за кратамі і ніякіх рухаў у гэтым кірунку рэжым нават не азначыў. 10 лютага 2023 года, калі гэты пункт закрываўся, тагачасны міністр унутраных справаў Марыюш Камінскі казаў, што такая рэакцыя на 8гадовы прыгавор беларускаму актывісту польскага паходжання. Калі Анджэй Пачобут заўтра будзе на волі, то паслязаўтра пераход будзе адкрыты, заўважаў міністр. Цяперашняе кіраўніцтва МУС Польшчы знайшло на гэтае зусім дзіцячае тлумачэнне ў адказ на запыт карэспандэнта «Зеркала». Маўляў, мы асабіста нічога не абяцалі. Закрываў пераходы мінулы ўрад з партыі «Права і справядлівасць». Цяпер улада перамянілася. У інтэрв'ю нашым калегам там у Міністэрстве ўнутраных справаў паведамілі, што мяжа можа быць зноў закрытая, калі гэта спалучыцца з новымі пагрозамі і рызыкай для бяспекі. Але ў такім пытанні міністру Марціну Кірвінскаму верыць наўрад ці варта. Вырашае тут не ён, а Дональд Туск. І калі прэм'ер па нейкіх сваіх прысудах вырашыў адкрыць мяжу, то і далей Польшча будзе і мучыцца, і пакутаваць у супрацьстаянні з тэрарыстычнымі рэжымамі Лукашэнкі і Пуціна. Цікава, што палякі раптам перасталі лічыць усходнія межы надта небяспечнымі. Найбольш уразлівы для гібрыдных дзеянняў участак мяжы абаронены фізічную і электронную загароджаю, а таксама некалькімі тысяч супрацоўнікаў памежнай службы і войска. Герметычнасць мяжы захоўваецца на ўзроўні 98%, запэўнілі ў ведомстве. Хаця так было і раней, але бандзюганы Лукашэнкі спакою ўсё роўна не давалі. У Міністэрства ўнутраных справаў ухіліліся ад адказу, ці было гэта рашэнне аб адкрыцці межаў узгоднена з літоўскім бокам. Значыць, не было. Значыць, як казаў вышэй, здрадзілі суседу, і толькі балтыйскі кулак Літва, Латвія, Эстонія застаецца адзіным непахісным у барацьбе з атрутным і мярзотным лукашызмам.
Польшча зрабіла хоць і вельмі спрэчны крок, пілуючы суп, на якім сядзіць, але што з яе возьмеш? Ейная справа. Вельмі агідна, калі свае упадаюць у хімію двудушнасці і прадажнасці. Толькі дыпламатычна дарацца Святлана Ціхановская, кіраўнік аддзела міжнародных зносінаў аб'яднанага пераходнага кабінету Дзяніс Кучынскі паведаміў літоўскаму радыё і тэлебачанню, што офіс цалкам падтрымлівае прынцыповую пазіцыю прэзідэнта і ўраду Літвы не ўступаць у палітычныя стасункі з лукашызмам. Маўляў, той толькі дадае гібридных атак і абвастрае напружанасць, таму весці з ім дыялог бессэнсоўна. Менавіта рэжым Лукашэнкі на 100% адказны за крызіс, і Літва мае рацыю, паказваючы свае зубы. Але ўжо на наступны дзень офіс раптам падтрымаў рашэнне Польшчы адкрыць памежныя пераходы. Ужо сама Ціхановская павітала планы Польшчы гэта зрабіць. Мы, кажа Ціхановская, выступалі і працягваем выступаць за адкрытыя межы для пасажыраў. Гэта важна для беларусаў, для магчымасці прасцей бачыцца з сям'ёй і падтрымліваць сувязь паміж людзьмі па абодва бакі мяжы. Такі крок накіраваны на падтрымку людзей, бо гэтыя пераходы з'яўляюцца мяжой са свабодным светам. Магчыма, лідарка раптам вынайшла іншыя спосабы барацьбы з тыранам, не спадзяючыся ўжо на меры па закрыцці межаў і санкцыі, але такі разварот вельмі спрэчная рэч, якая таксама не надае вагі ўсё больш хісткаму кабінету ці офісу. У гэтым выпадку хоць гаршком назаві, толькі ў печку не стаў. Тарацца прэм'ер-міністра Літвы Ігнас Дабравольска сказаў, што Беларусь узяла грузавікі ў закладнікі і карыстаецца тэрарыстычнымі метадамі. Замест таго, каб прыпыніць паветраную кантрабанду, якая стварае пагрозу грамадзянскай авіяцыі, Беларусь паглыбляе канфлікт пірацкімі і тэрарыстычнымі метадамі, бярэ ў закладнікі маёмасць нашых і еўрапейскіх перавознікаў, адзначыў спадар Дабравольскас. 15 лістапада на стаянку каля кола Канстытуцыі Салтоніжскае кола з'ехаліся цягачы. Іх кіроўцы павялі, што гэта не акцыя пратэсту і не мітынг, гэта ціхая жалоба за кубкам кавы, гарбаты з печывам. Людзі больш не могуць маўчаць, скіроўваючы ўвагу на захраснуўшых у Беларусі перавозніках і жадаюць паказаць усяму свету, што літоўскаму бізнесу патрэбная дапамога дзяржавы. Цягачы засталіся без прычэпаў, без працы, заяўлялі мітынгуючыя ў Вільні. Астацыя Лінава па электроннай пошце дастала афіцыйную пазіцыю, у якой падкрэсліла, што гэты сход – ініцыятыва асобных людзей, якая з асацыяцыяй не ўзгаднялася. Літоўскі еўрапарламентарый Пятрус Гражуліс наведаў амбасаду Беларусі ў Бельгіі, дзе абмеркаваў 3 найважнейшых пытання: вызвалення палітычных закладнікаў, вяртанне літоўскіх цягачоў ды прыпынення паветранай кантрабанды. Хачу сказаць, што я папрасіў вызваліць Беляцкага, хаця б Беляцкага, якому здрадзіў Кубілюс, каб і іншых палізняволеных пачалі выпускаць. Я прасіў, каб Беларусь дапамагла з тымі ж злачыннымі метазондамі. Рэакцыі пакуль ніякай. І замест эпілогу супрацоўнікі мытна-падатковай і памежнай службаў Польшчы пасля ўжо абвяшчэння аб адкрыцці пераходу ў Кузніцы і Баброўніках спынілі кантрабанду 24 000 пачак цыгарэт беларускай вытворчасці на тэрыторыі перавалачнага тэрміналу ў Малашевіча. Рынкавы кошт знойдзеных у адным з чыгуначных кантэйнераў цыгарэтаў, які перавозяць грузы з Кітаю, ацэньваецца ў суму больш як 420 000 злотых. Гэта 115,5 тысяч долараў. Усе папіросы маркіраваныя беларускім акцызам. Крыху раней польскія мытнікі перахапілі некалькі партый кантрабандных беларускіх цыгаретаў. Іх везлі не толькі ў грузавых аўтамабілях, але і ў вагоне з вуглем, і ў кантэйнеры ў цягніках, адпраўным пунктам якіх значыцца Кітай. У Карашчыне цыгареты знайшлі з дапамогаю службовых сабак пад мянушкамі Вігу і Зоры ў 3 грузавіках. Вся кантрабанда была схаваная ў кабінах і халадзільных установках. Вынята амаль 2000 пачак цыгарет коштам больш за 33,5 тысяч злотых. Гэта 9,2 тысяч долараў. Кіроўцаў аштрафавалі з ліхвою у агульным на 46,5 тысяч злотых. Гэта 12,8 тысяч долараў. Яшчэ 5000 пачак знайшлі ў вагоне з вуглем у Кузніцы. Кошт 85 тысяч злотых, 23,3 тысячы долараў. Усе цыгареты былі накіраваныя на склад казначэйскай службы. Пасля вынесенага судом рашэння аб канфіскацыі на карысць дзяржаўнага казначэйства усе партыі зла будуць знішчаныя. У розных месцах Шальчынінскага раёну Літвы памежнікі затрымалі 3 чалавек, якія займаліся кантрабандай цыгарэтаў з Беларусі. Па месцы іх жыхарства адбыліся вобшукі. Злачынцаў пакуль арыштавалі тэрмінам на 1 месяц. Аперацыя з іх затрыманнем адбылася на дарозе Вільня-Варена-Горадня. Прыпынілі аўтамабілі Audi A6 і Шкода Octavia, у якіх перавозіліся 12 скрыняў беларускіх цыгарэтаў, то бок 6000 пачак. Аўтамабіль Audi прыпыніўся адразу, а кіроўца Шкода здзейсніў спробу уцекчы, але выехаўшы з дарогі на распаханае
міннае поле, легкавушка прабіла картер рухавіка і натуральна прыпынілася. Двое мужчынаў выскакнулі з салону і пабеглі ў бок лесу, ды хутка іх і яшчэ аднаго мясцовага жыхара паспяхова затрымалі. Усе 5 выходзілі ў адную злачынную групоўку. Значыць, калі Польшча ўпэўненая, што ёй удалося перавыхаваць бандытызм са спрыяннем яму рэжымам Лукашэнкі, то Літва пра такія абсурдныя рэчы не заяўляла. І правільна, не трэба кідацца на часовыя, а быць больш разумным і дальнабачным. Заўтра для вас у эфіры мой калега Зміцер Лупач. Да пабачэння.